Ці завилі вовки, ті заємшив віхор, ті запів соловей, ті загагала гусь. Я тут бачу свой край, поле, речку і бор, свою матку землю, Білорусь. Хоть гориста яна, кам'яніста яна, вераб'ю по колено, що сею росте, да й люблю ж я яе, шкода хатки, гумна. О, таких няма мусіць нідзе. З саламяной страхой моя хатка, гумно, не почесно, что правда виднеюсь яны, да и на их же своей клав рукой бервяно и землю равновал под звяны. С соломяной страхой моя хатка, тачок, много шуток наводзять и дум на душу. Я у сне бачу их, помню кожный разок и у сердца, як веру ношу. Хатка светкой была, як познал Божий свет. С хатки бегал до школы учиться читать. При лучине не раз говорил казки дед, у двор с хатки ходил зараблять. У ташок збожжа сена я клав каждый год. У им первый раз Зосі сказал, что люблю. У ім з дзетками после збіраў у малот, і цяпер пры ім лазню таплю. А хоць гора зазнаў, знікла доля навек, Зося парыць зямлю, у свет дзеці пайшлі. Тут жа неяк прывык да ўсяго чалавек, прырос неяк, як корч да зямлі. Тут усякая реч, як говора с тобой, и крывая березка, и столетний дуб, снег холодной зимой, травка летней порой, и осевер, и обтиненный зруб. А бурлив ручай и зелененький сад, хоть, брат, сердце отдай, и душу хоть отдай. Сам садочок садзіў гадкоў 20 назад, а цяпер жа вялікі як гай. З садам гэтым я зжыўся, як з хаткай сваёй. Знаю, колькі з яго маю яблык і сліў. Ночак шмат скаратаў у ім з Зосяй даўней, шмат чаго ў ім я перасніў. Ой, бывало, як сонейка блесне вясной, то, что рай, дали Бог, захлипается дух, як на усе налады, на садок увесь той, за свергоча рой птушек пяюх. Тут кукуя зязюля, ці шмат проживу, там чырыкае шпак, там пяе соловей. Тут кричать вераб'ї і клюють крапиву, а на усе сонце греє теплей і теплей. Тепер глянь, браті, воком на поле, на луг, на сівець сенажаць, на вузькі шнури, де свистала коса, барабанів де плуг, де з зари працював до зари. Тут даўгі-даўгі шнур зелянее за усом, бліжэй гоні адны, на іх бульба ў шар. А там далей даўгі шнур віднее з жытцом, а там гол як бубен папар. Пасяродку аўса галавісты лянок зелянее, інакш адбівае сабой. Там вусаты ячмень, а там далі на бок ад ачменю дзірванчык з лазой. Ды і што гаварыць, дзе я толькі гляджу, бачу родненькі край, сваю матку зямлю. Тут і людзі, ад, што, аб іх после скажу. Долі іх надта ж я не люблю.
А вот як не любіць гэта поле і бор, і зялёны садок і крыклівую гусь. А што часам тут страшна заемша віхор. Гэта енк, гэта крык, што жыве Беларусь.